Польшчы амаль забароненыя аборты. Праз гэта былі вельмі вялікія пратэсты, былі вялікія надзеі, што новы ўрад адкаціць усё назад і гэта дазволяць, але нічога не змянілася. І што з гэтым рабіць? Абмяркуем у новым выпуску зроблена ў Польшчы. З вамі зноў я, Максім і Кірыл. І сёння ў нас в гасцях Воля Ланеўская, феміністка, трэнерка вендо і намінантка жанчына года 2024 польскага Forbes. Мы з вами сёння абмяркуем пытанне аборту. Мы ведаем, што здарылася там у 2020 годзе, былі вялікія пратэсты, аборты фактычна забаранілі. Давайте абмяркуем крыху раней, што было да гэтага. То бок яны былі дазволеныя на 100% ці як? Што было з абортамі? Вось Рэч Паспалітая польская, там савецкія часы. Што адбывалася? Калі мы зірнем у гісторыю, то у часы другой Рэчы Паспалітай, то бок у міжваеннае 20годдзя, перад 32 годам была абсолютна цалкавітая забарона. Пасля 32 года была нейкая лібералізацыя, але, канешне, казаць пра лібералізацыю у сучасным нашым разуменні ўвогуле не даводзілася. Апусцім там часы нямецкай акупацыі, але, напрыклад, ужо у Польскай Народнай Рэспубліцы, то бок у так званым ПРЛ-у, пачынаючы з 59 года, аборты былі поўнасцю легальныя на так званае жаданне, так на пажаданню жанчыны. Гэты спраўны стан утрымліваўся да 93 года, калі у паразуменні з епіскапатам Польшчы быў выпрацаваны так званы абарцыйны кампраміс, які, скажем так, меў сваёй мэтай пагадзіць жаданні ліберальнай часткі грамадства з кансерватыўнай. І гэты стан вось утрымліваўся до 20-го года. Мы перад запісам размаўлялі пра ролю касцёла. Можаш крыху пра гэта распавесці? Бо я так разумею, што трэба было пагадзіцца вось з усімі. Чаму касцёлу так не падабаецца аборт? Што не так? Вообще ситуация польская, она уникальна тем, что несмотря на то, что Польша — это политический строй, государство, тут есть свои законы. Всегда у костела было особое внимание к своим подданным, и костел имеет огромную власть над политиками, потому что очень часто государственные учреждения, какие-то мэрии города, первым, кто туда входит, это священник, который хочет осветить данное пространство. И я думаю, что большим еще таким фактором является то, что Польши не было на карте мира больше 100 лет. И когда Польша была под разборами других стран или других содружеств, тогда вот этот костел показывал польскость, что вот это то, что объединяло, что люди могли жить в разных частях, но при этом их религия, католическая религия, могла помогать им чувствовать, что они принадлежат к польскому народу. И мне кажется, вот этот вот главный или сильный акцент Польши, католической Польши, привел к тому, что, несмотря на то, что в 1933 году была какая-то, 1933 либерализация как будто, и были возможности сделать легальный аборт, все равно тема аборта в Польше не утихала. Не утихала также потому, что тело женщины — это такое власть и контроль. И если у костела есть контроль над 50, я так сейчас обобщенно говорю, 50% населения страны, то это возможность удерживать свою политику, которая важна представителям костела. И я думаю, что когда была ПРЛ, Польская Народная Республика, похожая ситуация происходила, что костел объединял, и был такой пространство безопасности, оппозиции очень часто. Мне кажется, вот этот уровень доверия к костелу, он постоянно рос, начиная с начала 20 года, 20 века даже, не 20 года. И все это привело к 93-му, когда костел активно вмешался в то, что делать женщинам, и то, что делать врачам, и то, как надо жить по-католически в стране, которая является католической. То есть это один из таких важных
шагов к тому, чтобы удерживать власть. Вельмі вялікую ролю адыграла роля касцёла у барацьбе за свабоду палякаў у камуністычныя часы. Так? Касцёл вельмі адназначна стаў на адным толькі баку, так? І сапраўды была вялікая дапамога палякам з боку касцёла, з боку касцёльных іерархаў. Ну, конечно, там можна узнаць, што там і ксёндз Папелушка, напрыклад, і ўвогуле іншыя людзі таксама, якія прымалі ў гэтым удзел. І гэтым вось касцёл накапіў проста вялікі аграменны капітал, які на той момант быў капіталам грамадскім, так? Але пасля падзення камуністычнага рэжыму гэты капітал вельмі хутка стаўся капіталам палітычным. І дэ-факта апошнія 30 гадоў касцёл гэта, скажам так, такая дадатковая партыя у Польшчы. Так. Ну і вось 93 год, калі быў уведзены гэты так званы кампраміс, гэта выразна просто паказваў. Слухайце, але ўжо ў 97 годзе было рашэнне Канстытуцыйнага трыбунала, што аборт гэта по жаданню, не згодна з Канстытуцыяй. Што гэта азначала? У той момант Польшчы кіравалі левыя. Прэзідэнтам быў Александр Кваснеўскі, які дагэтуль з'яўляецца просто найбольш папулярным, здаецца, прэзідэнтам у сучаснай гісторыі Польшчы. І ў 96 годзе была спроба правесці лібералізацыю, увесці новы закон, згодна які вельмі нагадваў закон польскі людовай, так, ПРЛ-у. То бок быў дададзены такі пункт, што жанчына магла выканаць аборт, склаўшы освядчэнне, так, то бок заяўленне, што яе жыццёвая сітуацыя не дазваляе ёй нарадзіць дзіця і даць дастатковую апеку гэтаму дзіцяці. Так. Гэты закон патрапіў у Канстытуцыйны трыбунал, якім у той момант кіраваў прафесор Цол, такі выбітны польскі юрыст. Ось, і яны вырашылі, што польская канстытуцыя абараняе жыццё чалавека не ад моманту нараджэння, толькі ад моманту ягонага з'яўлення. То бок ад зачацця, так? На самом деле это была ситуация, когда дискуссии потепления касательно абортов, они происходили тогда в декабре в 96-м, и с 1 января 97 года польки могли все-таки, придумывая причины, стараться заполучить возможность решать касательно своего тела. И как раз-таки в конце 97-го опять пошли такие сложности, и привело к тому, что да, что опять вернулись к компромиссу 93-го. И то есть польское законодательство сейчас с помощью влияния Костёла рассматривает эмбрион и женщину как два разных человека. И это связано с тем, что тогда, если вот эти причины, по которым женщина на данный момент уже также не может сделать аборт в Польше, причина, если плод в тяжелом состоянии, например, или умрет сразу после рождения, или, например, ситуация, которая очень не подлежит каким-то медицинской поддержке во время беременности, то это приводит к тому, что вот все время дискуссия идет о том, что есть женщина, которая решает за себя, а есть эмбрион, который есть, например, у женщины, но за него решает партия, Конституционный трибунал, либо Костел католический. И это довольно-таки сложные моменты, потому что уже ситуация, которая ограничивает права человека-женщины, но, с другой стороны, ситуация, в которой, например, может, те, кто выступает за то, чтобы женщины рожали детей или pro-life, можно, да, так сказать. Но на самом деле я считаю, что те аборционистки или те, которые за аборт, они тоже pro-life, как минимум, потому чтобы жила та, кто рожает, и могла решать о себе та, кто может родить, а кто может, но не хочет, например. Ситуация такая, что само ограничение прав человека в Польше сейчас, прав человека женщины, приводит к тому, что говорится очень часто на тему 3 причин, по которым как будто можно, уже 2 причинам, по которым можно сделать аборт. Но на самом деле важно, мне кажется, дискуссия того, что тут вообще нечего обсуждать. Если бы, например, могли рожать цис-мужчины,
то аборты были бы уже сегодня вечером разрешены. Это такой важный момент. А если бы они могли... Еще бы, я думаю, им цветы давали за то, что ты сделал аборт, молодец, от какого-то там... избавился от того, чего тебе не надо, например. Сейчас очень так остро говорю, но на самом деле... Сама дискуссия, мне кажется, она не должна существовать в 21 веке, когда есть права человека, базовые права человека, из-за нарушения которых женщины до сих пор умирают, женщины страдают экономически, подвержены экономическому, психологическому насилию со стороны своих близких, физическому насилию, которые их заставляют рожать, и которые пропускают через свое тело любые роды. То есть даже если это успешные роды, которые, во-первых, которые с точки зрения, что я хочу родить, все равно это последствия для организма. А в ситуации, когда я не хочу рожать, и когда моя беременность может меня убить, то это приводит к тому, что тут и начинается полное ограничение прав человека. А я вось хацеў спытаць про тое, што часцяком, калі ідзеш па цэнтру Варшавы, можна пабачыць вось людзей там з мікрафонамі ці машыны, якія едуць з громкаговорителями, якія нешта кажуць, што эмбрыён, гэта ўжо чалавек, вось нешта такое. Ці правильна я разумею, што гэта вось праз гэтую дыскусію, што пытаюцца вось как убедзіць людзей, што вось аборты гэта такое жудаснае зло, і там і карцінкі такія вельмі жудасныя. Это ўсё пра пісаўскія тады ці пра касцёльныя? Это даже уже не ПИС, мне кажется, это конфедерация. И это нават не конфедерация. Это представители чаще всего тоже костёла. Я уверена, что это все те же люди, которые базируют свои знания на медицине, которая была 50-70 лет назад. Сейчас ни одно государство, в котором разрешены аборты, легальные аборты для женщин, не производит метод такой, о котором написано или нарисовано на этих билбордах. Очень часто незнание и отсутствие, например, у врачей польских информации, как проводить безопасные фармакологические аборты, например, или вакуумные аборты, которые, по сути, легкие, безопасные и быстрые. Для этого это не операция под глубоким наркозом, после которой надо несколько дней приходить в себя. Возвращаясь вот к ситуации с абортами на улице, информацией, мне кажется, это все те же люди, которые считают, что дети, например, инвитро. Очень часто аргумент в том же костёле звучит, что аборты это зло, и инвитро это зло, потому что у детей нет души, например. И это также медицинское медицинское вмешательство. Но на самом деле возможность родить, во-первых, здорового ребенка по желанию и возможность не рожать ребенка вообще, когда не хочется, не потому что надо объяснить причины, почему. Смысл не в том, что если я только в тяжелой ситуации экономической, поэтому ладно, не рожаю. Опять кто-то решает. Или потому что там меня избил партнер, изнасиловал, поэтому мне такой ребенок, ты будешь смотреть на ребенка, будешь вспоминать насилие. На самом деле это как будто всех женщин сравнивать или в одну такую колею, что все должны думать одинаково касательно своей беременности. И иногда, мне кажется, я уверена, что есть женщины, которые в самых тяжелых ситуациях жизненных выбирают рожать, потому что они хотят родить. И я уверена, что очень важно, чтобы у каждой женщины была возможность не рожать тогда, когда не надо объяснять причину, а доверять себе и своей интуиции, что нет, сейчас или вообще никогда. Часам есть такое адчуванне, што актывісты про-лайф, так званы, і ўвогуле з таго боку барыкады, думаюць, што як толькі аборты будуць зарэгулізаваныя, то проста ўсе жанчыны адразу пабягуць рабіць аборты. Так можна зрабіць такія высновы з той дыскусіі, якая адбываецца. Пры гэтым практыка паказвае, што гэта сапраўды не так, бо аборт гэта не лёгка і не проста. Так, гэта заўсёды нейкі маральны цяжар, там уже апусцім там справы здравотныя, але прынамсі з маральнага пункту гледжання не для воднай жанчыны, здаецца, гэта не будзе лёгкае рашэнне. Тут немного скажу иначе. Мне кажется, что это опять какие-то обусловленные рамки могут быть, что если думать, что
для всех это какая-то моральная тяжесть, потому что для кого-то это может быть решение, которое не связано с тяжестью, а связано с легкостью того, что я освободилась. И это тоже, что есть какие-то ценности, в которых только рождение детей является ценностным. На самом деле есть женщина, которая на основе своих причин или на своего видения, своего мира принимает решения, связанные с ее телом. И, может быть, для кого-то, и я думаю, что те, кто будет слышать, может быть, будут даже те, кто скажет, для меня это была огромная легкость. Это для меня... Я могла освободиться, а не то, как опять-таки пропагандируется очень часто, что потом годами я себя виню, что это сравниваю своего условно нерожденного ребенка с ребенком, который идет, а у меня мог бы быть такой и такой. Это все очень опять такая тяжесть, с которой могут встречаться те, кто принимает решение не рожать. И, например, в связи с этой ситуацией либо уезжают сделать аборт в другие страны, либо делают его в каком-то очень небезопасном окружении тут в Польше, либо хотят получить таблетки, если есть еще возможность фармакологически это сделать. То есть, мне кажется, как только женщины начнут сами решать, именно конкретная женщина конкретно за себя касательно абортов, то тогда очень много стигматизации, боязни заявлять про аборты, и вообще разговоров будет меньше, потому что тогда сама женщина будет на том же уровне, что и мужчина, который, или другая женщина, которая, например, не рожает в данный момент, но говорит кому-то, что вот надо делать другой. Окей, вось 90-е, потым мы вось хутка перанесемся ўжо ў 20-й год, калі адбылася такая эскалацыя. Што адбывалася ўсе гэтыя годы? Які былі ідэі, не ведаю, там у левых, у правых? Надежды касательно того, чтобы аборты были возможны по желанию, по требованию, мне кажется, они в 2000-х уже такие надежды все минимизировались. И когда в 2016 году были первые попытки партии ПиS ввести запрет по одной вот именно причине, когда плод в тяжелом состоянии, по состоянию здоровья, либо то, что умрет, например, после рождения или во время даже беременности. И тогда в 2016 году прошли огромные протесты по всей Польше, и в Варшаве, и в таких воеводских городах, но и также в деревнях. Чарный протест. Чарный протест, да. И это было лето, потом сентябрь, очень активный октябрь 2016 года. И тогда появилось много дискуссий на эту тему и страхов, и опасений, что все-таки это случится, но как-то так замяли. И все 4 года разговор возвращался в польском сейме, пропадал, и наступил 2020, ковид, пандемия, и это тоже осень, уже холодало, и довольно-таки, когда, например, Беларусь жила своими проблемами, у Польши были тут свои, и тогда Конституционный трибунал все-таки пришел к выводу, что эмбрион, который только начинает зарождаться, это уже отдельная жизнь, и его важно рассматривать отдельно, и поэтому -1 причина у польского компромисса, в общем. И это привело, с одной стороны, к страйку ковид, к протестам, но к тому, что, например, сейчас в Польше количество легальных абортов значительно упало. В Польше живет там 38-40 миллионов человек, около того, когда до 2020 года легальных абортов было где-то 1100. То есть это причины, например, связанные с изнасилованием или причины инцеста, например, то теперь легальных абортов в Польше 115. И это не значит, что польки не хотят, что польки не беременеют, и что они такие образованные. Но только это говорит о том, что польки умирают в больницах, даже если беременность угрожает жизни,
то врачи боятся делать аборт, потому что нету конкретных правил и каких-то конкретных документов, которые все-таки поддержали бы врача, докторку в решении, например, произвести аборт. Известны случаи, есть врачи, которые отказываются, или медицинский персонал, который ничего с этим не делает, потому что ждет решения сверху, а это решение не наступает, и наступает смерть. Ці правильна разумею, што дактары баяцца праз тое, што яны могуць таксама пайсці ў турму? Так, што яны над імі вісіць пракуратура. Ось, таму сітуацыя вось такая. Адносна таго, што было перад 2006 годам, то перед 2020 годам, прапашце, так, то ў 2007 годзе была ўвогуле ідэя, каб упісаць у Канстытуцыю Польшчы абарону жыцця ад моманту пачатку жыцця, то бок так, вось ад эмбрыёна, якому там пару дзён. Тады грамадзянская платформа была на правым баку. Яна пазіцыянавала сябе як партыя кансерватыўная і падтрымлівала гэтае рашэнне. Вось, але у той момант да нічога гэта не прывяло, і неяк там ідэя знікла просто так. Ну і вось пасля быў 16-й год, калі Качынскі сказаў там амаль што даслоўна цытата, што нават калі плод дэфармаваны і хворы, і ўвогуле няма шансаў, што ён пражыве, так, то трэба ўсё ж такі нарадзіць, надаць імя, хрысціць і пахаваць. Ладно, мы можем сверыцца і для пісантаў у каментарах, калі у вас ёсць меркаванне на гэты конт. Калі пачынаецца чалавек? Вось проста маё адчуванне, што гэта нават, ну, зразумела, што гэта проста маё адчуванне, што гэта быццам бы нават не дыскусія. І пакуль чалавек не нарадзіўся, дзіця, то, ну, як можна абараняць? Ну, гэта ўсё яшчэ жанчына, яе там плод, і ўсё. Права появляются у человека тогда, когда человек уже рождена, и момент, когда человек дышит, живет, развивается, то есть от момента рождения. В ситуации, когда плод зависит от дееспособности матери, от того, сколько и что она ест, например, как она спит, как она питается, то это плод полностью зависит. И для меня важно в этой дискуссии понимать, что тогда это не про права человека, это про... Тогда я говорю про права человека-женщину, которая подвержена рискам, и которая берет на себя вот эту ответственность выносить плод для того, чтобы потом родить, и благодаря которой появляется новый человек. Но сам факт того, когда еще плод в утробе матери, это все еще утробе матери, и это ее часть тела, и ее организм. Ну, я тут насамрэч абсолютно згодны з воляй, бо пакуль яшчэ чалавек не народжаны, так, то вось плод з'яўляецца часткай цела сваёй маці. І тут менавіта жанчына, на мой погляд, сама павінна мець права вырашаць, што і як. Слухайте, а як увогуле так атрымалася, што ПіС змог у 2020 годзе вось вывесці адну з прычынаў з легальнага поля? У 2020 годзе ПіС ужо меў поўны кантроль над Канстытуцыйным трыбуналам. Легальнасць гэтага кантролю, яна ставіцца пад сумнеў дагэтуль. Просто, ну, так як мы казалі ў некаторых нашых папярэдніх серыях, так, што вось у дадзены момант існуюць две судовыя сістэмы. Пісаўская і антыпісаўская. Так, вось пагадзіць гэта, ну, неяк немагчыма. Я думаю, што некалі мы зробім асобную серыю, дзе распавядзем нашым гледачам, як адбываліся змены, якія ўводзіла права і справядлівасць, да чаго гэта прывяло і чаму вось у дадзены момант склалася такая сітуацыя, што існуюць фактычна дзве судовыя сістэмы ў гэтай краіне. ПіС перахапіў поўнасцю Канстытуцыйны трыбунал. На чале трыбунала паставілі сяброўку Ярослава Качынскага, Юлію Пшылэмскую, якая нават не прафесар і не доктар права, а толькі магістр, ось што цікава. І на чале з ёй Канстытуцыйны трыбунал прыняў вось гэтае рашэнне, фактычна адчыніўшы скрыню Пандоры, так, бо яны парушылі вось гэты кампраміс. І з таго моманту гэтая тэма сталася проста адной з галоўных палітычных тэмаў у Польшчы. І дагэтуль так ёсць, і яшчэ доўга так будзе, на жаль. Я думаю, что еще тоже шли такие дискуссии, связанные с тем, чтобы припудрить так ситуацию, запудрить, чтобы
идти в ключе такого социальной поддержки детей с инвалидностями, что ПИС будет делать все для того, чтобы, например, семьи, в которых есть дети с инвалидностями, чтобы они получали максимальную поддержку и помощь, что пособие увеличится, что там, не обязательно воспитывать, что можно, например, отдать ребенка и все такое, все такое. И я вот думаю, что сам момент и ковида, и вот этой полной власти в Конституционном трибунале, также давление Костела на ПИС привело к тому, что самое большое количество абортов легальных было все равно по причине медицинским причинам плода. И ну вот так пришло к тому, что минус одна возможность. До рэчы, хацеў бы падкрэсліць так, што у гэтай дыскусіі заўсёды вось кажуць пра тое, што там трэба дапамагаць жанчынам, ну, вось, калі гэта дзіцё нарадзіцца, там даваць адпаведную апеку, адпаведныя грошы, так, бо чалавек не можа працаваць часта, і трэба займацца дзіцём, а пасля дарослым чалавекам, так. Я просто памятаю вельмі добра, калі была першая кадэнцыя права і справядлівасці, то ў Сейме адбываўся пратэст сем'яў, у якіх ёсць дзеці-інваліды. І як ПІС патрактаваў гэтыя сем'і. Вось, карацей, іх нікуды не пусцілі, нічога ім не зрабілі і хацелі вышвырнуць з Сейму. Вось, і, дарэчы, толькі новы Сейм ухваліў падвышэнне вось дапамогі грашовай. Так? Ну, бо вядома, дарослы чалавек апекуецца сваім дзіцём, якому там часам ужо 20-30 гадоў, так, і не можа працаваць. Так? То патрэбна адпаведная рэкампенсата, каб чалавек меў за што жыць. Там даже если бы протесты были еще также связаны с тем, что если человек может работать, тогда он теряет пособие. То есть что был период, когда можно было совмещать, например, умовозлицения, либо какие-то другие там умовоудела, чтобы можно было и получать пособие, и все равно там подработка хоть какая-то была. ПИС решил, что это не сопоставимо, и поэтому начались тоже протесты для того, чтобы все-таки вернуться к разным возможностям воспитывать или не только воспитывать, а заниматься взрослыми детьми с инвалидностью. Очень важно, что, например, вот к движению, к чарному протесту, к страйку Кобит присоединялось большое количество женщин с инвалидностями, которые показывали, что мы также хотим решать за свои тела. Потому что на самом деле в Польше разные подходы к женщинам с инвалидностями, потому что если, например, у кого-то там раньше было биполярное расстройство или шизофрения, то рожать нельзя было. И, например, в больницах делали насильственные аборты, только потому что, например, особенность психическая у конкретной женщины. И мне кажется, важна дискуссия не за и против абортов, а про то, чтобы каждая женщина могла решать на уровне своего тела, понимая свои реалии, в которых находится, чего хочет она и чего ей будет это стоить. Именно ей рожать, либо не рожать. Я хотел бы яшчэ дадаць, што вось аргументы менавіта кансерватыўнага боку, яны вось звычайна гучаць як про-лайф, абарона жыцця і гэтак далей. Але вельмі часта, на жаль, гэта выглядае так, што абарона жыцця толькі да моманту, калі чалавек нарадзіцца. Вось нарадзіўся і рабі, што хочаш. Ніякай дапамогі, ніякіх ні дзіцячых садкоў, ні адпаведнай дапамогі там для бацькоў, так, каб, ну, акрамя там 800+. Дзяржава падумала, што можа адкупіцца грашыма. Вось, але няма ніякага комплекснага падыходу. Асабліва гэта тычыцца вось людзей з інваліднасцямі. У маёй сям'і ёсць чалавек-інвалід, так, які не ходзіць ўсё жыццё. І я проста ведаю, які гэта цяжар і колькі з гэтым праца. Но не кожны проста можа даць сабе рады з гэтым, так. А дзяржава ў гэтай сітуацыі проста ўмывае свае рукі і кажа, ну, рабіце, што хочаце. Окей, давайте повернемся до протесту. Страйк Кобит, вялізныя протесты, шмат людзей. До чаго гэта прывяло? Мне кажется, если говорить про такой социальный пласт активизма, это привело к большой солидарности и к тому, что
к отваге женщин, которые выходили на улицу, которые не шли на работу, например, в определенный день протестов, а шли на протесты. И что, мне кажется, важным таким ключом было, что протесты проходили не только вот именно в больших городах. 90% протестов проходило в городах, в которых живет там до 50 или до 5000 населения, что для Польши было таким значимым. И я считаю важным, потому что чем меньше населенный пункт, там деревня, поселок, село, тем больше у костела есть власть. И костел знает, там священник знает всех поименно, кто как, кого крестили, кого там, кто умер. То есть у священника много-много власти. И вот этот вот протест показать, что я не согласна с тем, что, с одной стороны, делает Конституционный трибунал, но он делает это не сам по себе, а делает, потому что костел требует и продвигает эту идею, привел к тому, что женщины начали протестовать. И еще последние, там, после 2-3 года были еще судебные разбирательства, которые проходили по отношению к протестанткам. Это касательно такого активизма низового, либо солидарности феминистской или женской и вообще человеческой. А с другой стороны, мне кажется, это тоже одна из причин, почему вот сейчас 24-й год, почему в 23-м году ПИС не получил для себя нужного большинства голосов в польском Сейме, что привело тоже к тому, что ПИС начал активно терять свою позицию большинства. То есть когда не надо было ни коалиции ни с кем производить, ни договариваться, можно было все делать самим, вот как с Конституционным трибуналом в 20-м. Сябры, калі вы некалі бачылі, як выглядаюць жорсткія пратэсты, то вось менавіта так выглядалі пратэсты ў 20-м годзе. Людзі перакрывалі скрыжаванні ў вялікіх гарадах, у буйных, так паліліся шыны вось у гарадах. Апагеем гэтага стала вялікая маніфестацыя ў цэнтры Варшавы на ронде Дмовскего, то бок там, дзе метро цэнтрум. Там сабралося там ад 100 до 200 тысяч чалавек. Гэта ў пандэмію, так, бо трэба памятаць, што тады былі моцныя абмежаванні, увогуле быў страх выходзіць, бо людзі не ведалі, як это скажацца на здароўі, так, бо гэта быў пачатак пандэміі, яшчэ не ўсе ведалі, што будзе далей. Як рэагавала дзяржава? У найлепшых традыцыях. Канешне, найбольш ганебнай рэакцыяй былі антытэрарысты, якія апранутыя па-цывільнаму, так, з тэлескапічнымі палкамі, якія забаронены польскім заканадаўствам, лупілі людзей. Калі я не памыляюся, гэта было каля метро Новы Свят. Магу памыляцца. Я думаю, мы дададзім тут для гледачоў дадатковую інфармацыю. Окей, але калі я не памыляюся, потым былі нейкія працэсы супраць вось гэтых сілавікоў, якія там выкарыстоўвалі забароненую зброю. Мне невядома, каб нехта з сілавікоў панёс нейкае пакаранне. Ну, пры гэтым, ведаеш, караць трэба не толькі сілавікоў, трэба караць тых, хто аддаў загад, так, каб гэта рабіць. Вось, калі добра памятаю, там дайшло да таго, што нават нейкай дзяўчыне зламалі руку вось падчас гэтых пратэстаў. Сілавікі. Дзяржава ў той момант бараніла сябе тым, што ёсць пандэмічнае абмежаванне, што гэтыя ўсе сходкі нелегальныя, так, больш за 2 асобы не збірацца, бо такія былі законы ў той момант. Вот эти тысячи, десятки тысяч людей, которые выходили, они не боролись и не выступали за одно и то же. То есть это не все те люди, которые хотели, например, аборт по требованию или по желанию, а это люди, которые, часть людей, например, хотела вернуться к этому компромиссу 93-го года, который был в Польше. Часть хотела референдум, часть... То есть, но то, что объединяло этих людей, это не согласие с тем, как сейчас, а не с тем, что у них у всех одинаковое мнение. Так, насамрэч, вялікая колькасць людзей у Польшы, яна вялікая ахвота абмежавалася вось гэтым кампрамісам. Насамрэч, Качынскі зрабіў улюбёную для сябе рэч. Я там ужо некалі казаў, што ён вельмі любіць вось ладзіць пажар і кіраваць вось гашэннем гэтага пажару. Гэта ягоны улюбёны стыль кіравання, так. І тут вось такім чынам ён стварыў праблему, якая цяпер будзе як нарыў на грамадстве на бліжэйшыя дзесяцігоддзі. Насамрэч, калі б яны не чапалі гэты кампраміс, то вельмі верагодна, што была б лагодная дыскусія у
наступныя дзесяцігоддзі і нічога б не змянялася, так? Ну, а цяпер гэта ўсё прывяло да таго, што калі мы паглядзім на пытанні грамадскай думкі, то пайшоў вялікі адскок у другі бок. Так? Вось калі вельмі моцна нешта прыціснуць, гэта як рондаль, так, з кіпнем. Так? Вось калі яго прыціснуць, то ён выбухне. То тут вось пайшло таксама ў другі бок. І цяпер большасць падтрымлівае аборты. Ці можам мы сказаць, што ПіС прайграў большасць у Сейме праз гэтае пытанне, ці не? Дзве прычыны, якія вельмі моцна ўдарылі ў ПіС, гэта і, дарэчы, Качынскі прыкладна месяц пасля перадачы ўлады, то бок у студзені 24 года сам прызнаваў, што так, аборты і тое, як яны патрактавалі прадпрымальнікаў. Ось. Дзве гэтыя прычыны зрабілі так, што яны самі сабе збудавалі такі шкляны суфіт, столь, так, шкляную столь, пасля якой яны просто не могуць нарасціць сабе падтрымку. Я считаю, что это одна из причин, и уверена, что другие решения также влияли политики за последние 4 года ПиСа. И это привело к тому, что люди устали, потому что нарастал также конфликт и стена на польско-белорусской границе, ситуация с отношениями с Украиной. Польша, будучи в Европе, не всегда соответствовала тому видению, которое, например, уже давно другие страны Европейского Союза пропустили сквозь себя. Распавядзіце крыху пра наступствы гэтых зменаў, пра фактычную забарону абортаў. Да чаго гэта прывяло? То бок, што здаралася? Нейкія самыя такія яркія выпадкі, магчыма? Здаецца мне, што такі найбольш яскравы выпадак гэта была справа Ізабелы з Пшчыны. Так? Гэта было, здаецца, год пасля ўвядзення забароны вось гэтага трэцяга поводу для выканання абортаў. Дзяўчына патрапіла, ей, здаецца, было 30 гадоў. Дзяўчына патрапіла з праблемамі з цяжарнасцю і у яе аташлі воды, так, і у такой сітуацыі звычайна лекары павінны перарваць цяжарнасць, так, ось. Але тут яны нічога не рабілі, бо баяліся пракуратуры. Ось, у выніку дзяўчына памерла ад сепсіса. Ось. У Варшаве, я, наколькі я памятаю, быў вялікі марш. Тады ось пару дзён пасля яе смерці, там нават быў Рафал Часкоўскі, было вельмі шмат людзей, таксама была яшчэ пандэмія. І такіх выпадкаў было вельмі шмат. Гэта не адзіны выпадак, насамрэч. Я ведаю, прынамсі, некалькі. Вообще, экономически, если посмотреть на ситуацию в стране, это влияет на экономический уровень как женщин, семей конкретных, ну и вообще страны, потому что женщины думают во время беременности, как им делать аборты. По тем же, например, причинам компромисса, вот этой третьей причине, они также выезжают куда-то. И для этого нужны деньги, для этого нужна поддержка. Чаще всего для этого надо скрыть информацию от близких, потому что не все хотят и не все получают поддержку в семье, например, и, может быть, не все получат поддержку даже от своих партнеров. И это влияет вообще на такое эмоциональное состояние. И поэтому вот эти громкие случаи, например, со смертью конкретных женщин в больницах польских, как по мне, тоже приводит к тому, что показывает, как вообще врачи и медперсонал боятся и не знают, что делать в ситуации, когда средняя беременность в основном у большинства женщин длится 40 недель, а у кого-то отходят воды на 32-й. И тогда, зная о том, что плод уже мертв, есть возможность спасти женщину, врачи ничего не делают, потому что не знают, что им можно. Вот эти последствия, они влияют также на то, что с детьми не говорят про секс, с подростками не говорят про секс. Если до сих пор Костел продвигает теорию, что чтобы не забеременеть, надо считать дни в календаре, вычеркивать, то это та возможность, которая говорит о том, что количество беременностей у подростков, и не только у подростков, у взрослых женщин также будет возрастать. До 2023 года сексуальное образование в школах просто было на паузе, либо с 2016 даже отсутствовало, не только на паузе. И вот важно, мне кажется, понимать, что вот эти изменения сейчас, после 2023 года, когда у ПиСа нету большинства в семье, это приводит к тому, что сексуальное образование начинает появляться в темах
например, вне уроков, чем занимаются подростки в школах, например, или какие сериалы в Польше сейчас будут сниматься для подростков, или какие книги именно польские, не заграничные откуда-то появляются в Польше для польских подростков и дзяцей. На мой погляд, такія рашэнні маюць таксама ўплыў на ўвогуле колькасць дзяцей у краіне, бо у Польшчы, як мы ўсе добра ведаем, гіганцкая просто дэмаграфічная яма. Як можна ўвогуле паднімаць раждаемасць, так, вось, калі у жанчын просто банальна няма пачуцця бяспекі, так, вось здарыцца нешта, будуць нейкія праблемы з цяжарнасцю і так далее, на табе будзе акрамя лекара вісець яшчэ і пракурор, ось, які будзе кантраляваць, ці лекар глядзець на рукі лекару і кантраляваць, ці ён усё добра робіць, так, а калі робіць недобра, то яго пасадзяць, ось, ну і чаго можна тут спадзявацца насамрэч. Дзяржава сама сабе рые магілу, і некія 800+ тут не дапамогуць насамрэч. Давайте паразмаўляем пра абяцанні палітыку кааліцыі, бо так, мы ўжо разумеем, сам Дональд Туск кажа, што нічога не павернецца, ніякай дэкрыміналізацыі абортаў не будзе з гэтым сеймам. Але ўсё ж такі кааліцыя шла на выбары з абяцаннямі, што аборты будуць дэкрыміналізаваны. Што ўвогуле казалі палітыкі, з якімі абяцанкамі абяцалі? Увогуле, Дональд Туск, калі ён вярнуўся з Еўропы, ён паставіў справу, скажем так, рыбром у сваёй партыі. Ён сказаў, што ніводная асоба, якая супраць легалізацыі абортаў, не знойдзе месца на выбарчых спісах грамадзянскай платформы. Канечне, ці ён гэта выканаў, ці не, добрае спорнае пытанне, бо там, напрыклад, знайшоў сабе месца Роман Гертах, ось, пра якога мы дакладна некалі больш падрабязна размаўляем, бо гэта чалавек, які варты асобнай размовы. Але агульная ідэя была такая, што грамадзянская платформа выступае за легалізацыю, так, за лібералізацыю, не легалізацыю, так, лібералізацыю пытання абортаў. Насамрэч жа, я лічу, што Дональд Туск вось зрабіў тую рэч, пра якую мы казалі вось адным з мінулых выпускаў, што ён часам гаворыць зашмат таго, чаго ён так насамрэч выканаць не можа. Ось, і тут быў менавіта ось такі момант. Ён даў людзям надзею, ён даў надзею сваім выбаршчыкам і крыху іх падвёў. І гэта цяжарыць перадусім менавіта на ім персанальна. Ось, бо ён не давёз гэтае пытанне. Это такой, как рекламный товар, чем можно подкупать избирательниц и избирателей. И ситуация, когда левые говорили, вот, что будет возможность аборта по желанию. Третья Дрога, да, говорила про то, что вот вернемся к компромиссам, когда там, часть говорила про референдум. Конфедерация тоже они говорили так, что просто запретим все возможности, никаких не будет, даже инцест и изнасилования. И ситуация такая, что сейчас вот прошел год, чуть больше, и, насколько я знаю, в Сейме есть комиссия по продвижению темы, связанной с абортом и запретом, легализацией и так далее. И вот я недавно смотрела, пару дней назад, есть такой абортационный Dream Team в Польше. Это такая группа инициативная, которая занимается поддержкой женщин, которые хотят сделать аборт. И они очень пристально следят за тем, что происходит в Сейме польском. И они сказали, что последний раз эта комиссия собиралась в июне или в мае. То есть как-то, да, полгода или 7 месяцев они даже отметили. И факт того, что когда можно зарабатывать капитал политический на каких-то сильных лозунгах и важных лозунгах для многих избирательниц и избирателей, думаю, также, то когда проходит вот эта пена вся уже остается водой, то тогда тема как под диван, как говорят в Польше, типа заметается, и тогда, может быть, как-то доживем еще 3 года до следующих выборов, и никто и не заметит. Вот. А что за идея с референдумом? То бок, чему не провести референдум, зрабіць гэта и все? Я тогда вопросом на вопрос, чего не делается в таких беседах. У нас это нормально. Вот какие темы референдумов ты помнишь?
Ну, як новичок у Польше. Ну, в мире, может быть, это не только Польша. Я сама задаю вопросы. Например, вспомнила, в Кракове был референдум лет 10 назад. Например, спрашивали насчет мониторинга в городе, насчет метро, нужно ли в Кракове метро. И, то есть часть вопросов была манипулятивных для того, чтобы люди, которые там отвечали, ответили, но они все касались тем, связанных там, с инфраструктурой города, с темами, связанными с повышением качества жизни в конкретном там, поле, да, например, там, безопасности. И ситуация, когда референдум для того, чтобы кто-то решает, кого это, например, никогда не будет касаться, кто вообще, даже если теоретически это возможно для кого-то, например, я говорю про женщин конкретных, которые еще могут или могут рожать, или в будущем захотят, то это про то, что это все равно забрать у других какое-то право на жизнь и право на то, чтобы решать за себя, за свое тело. То есть для меня это такое базовое право человека, каждый из нас. И базовые права, я думаю, в 24 году или там в 21 веке вообще не должны обсуждаться. Точно так же, как мое базовое право есть еду, например, и получать какой-то витамины в свой организм, мое также базовое право на то, чтобы понимать, чего я хочу со своим телом и чего я не хочу. Это точно так же, как решить, например, можешь ли ты носить очки. Окей. Я, до речі, згадав, що Брексит же був про референдум, мені подається, і у Шотландії, мені подається, частиком референдум проводиться. Не про незалежність. Про незалежність. Але твой поінт, гадза ідея. Я увогуле да самой ідэі рэферэндумаў па розных пытаннях стаўлюся вельмі добра, бо гэта вокс популі, так? Але з іншага боку я не адчуваю за сабой маральнага права, што я павінен вырашаць, ці нехта там павінен нарадзіць дзіцё. Ось, шчыра. Ты больш што, вось, мяне гэта не датычыць. І ніколі не будзе датычыць, так? Ну, хіба што, не знаю, не ведаю, медыцына зробіць нейкія там цуды. Але ўсё ж такі. Таксама я лічу дрэннай ідэі, напрыклад, рэферэндумы, напрыклад, пра смяротнае пакаранне. Вось пра розныя такія рэчы. Па-першае, грамадскай думкай лёгка маніпуляваць. Мы живем у такія часы, калі выдатна разумеем, што дастаткова падкруціць алгарытму нейкай там аплікацыі ў тэлефоне, так, і 30% ці 40% грамадзян прагаласуюць так, як хоча той, хто гэты алгарытмы падкруціў. Таму ўсё ж такі я лічу гэту ідэю дрэннай, хаця існуюць у гісторыі, прынамсі, два прыклады. Адзін з іх асабліва яскравы, гэта была Ірландыя, так, дзе лібералізацыя права абортаў адбылася менавіта праз рэферэндум. Але там была праведзеная проста гіганцкая праца. Ось, яны ішлі да рэферэндуму каля 10 гадоў, яны праводзілі адукацыйную кампанію, яны шмат працавалі з грамадствам, тлумачылі грамадству, пра што гаворка. Ну і, канешне, гэта яшчэ збеглася ў часе з татальным крахам каталіцкай царквы ў Ірландыі. Ось, таму, скажем так, яе ўплыў проста быў зменейшаны да абсалютнага мінімуму, і там, калі не памыляюся, больш за 60% у выніку прагаласавалі за лібералізацыю. Просто для меня еще момент, связанный с тем, что сам факт того, что возможность на правовом поле не означает возможность в такой реальной жизни. И вот, например, Ирландия, о которой только что ты говорил, этому и доказательство, потому что, например, не во всех больницах врачи до сих пор хотят проводить аборты. Многие ирландки до сих пор ездят, летают в Англию, даже во времена там, того же ковида, хотя когда уже аборты были легальные, статистика показывала, что это 4-5 тысяч женщин в год посещала Англию для аборта. Поэтому сама дискуссия, мне кажется, вообще про аборты, важно, чтобы аборт был доступен на законодательном уровне, и потом начинать вот именно работу, также связанную с тем, что происходит и в головах у врачей, и у социума, и либо продолжать эту работу. Например, судя по тому, что происходит в Польше, когда далеко не в каждом городском каком-то населенном пункте есть больница, гинекологическое отделение, то на самом деле, что для Варшавы, Кракова, Вроцлава тогда
гипотетически это было бы возможным, но, например, для какой-нибудь деревни Мажиш, например, есть под Кельцами, я сомневаюсь, что тогда у той же женщины был такой доступ легкий, который не был бы связан, например, с ее экономическими опять последствиями, потому что если ехать в большой город, надо транспорт, если нету машины, чтобы кто-то отвез, пару дней или день хотя бы выходного. То есть с этим связана огромная структура, потому что само законодательство не повлияет на поддержку. Важно, чтобы был доступ, и другие структуры также шли на эти уступки или шли в контакт, например, чтобы был там выходной по требованию в таком случае. Оля, вось ты ўзгадала дактароў, і ці правильна я разумею, што ў Польшчы зараз дактары могуць адмовіцца рабіць аборт? Да. Типу, што яны самі, не праз стан жанчыны, а праз тое, што яны самі не хочуць. Ёсць такое паняцце, як клаўзуля сумення. Так, то бок кляузула сумлення, так, то бок калі нешта супярэчыць сумленню лекара, ён мае права адмовіцца гэта рабіць. Это не только, на самом деле, аборты, принципы вот эти совести. Так, это не только про аборт, это увогуле про ўсё. Этим пользуются фармацевты, фармацевтки, врачи. Например, с точки зрения медицины, это, мне кажется, такое очень сложный момент в понимании того, что кто-то дает клятву Гиппократа лечить, поддерживать и спасать, а с другой стороны, на основе своих религиозных убеждений решает, что нет, например, контрацепция тебе не подходит, например. Наличие законодательное абортов с учетом вот этого принципа совести, клаузули сумения, это приведет к тому, что да, на законодательном да, но врачи не факт, что будут делать аборт все равно. Яшчэ адносна рэферэндумаў варта падкрэсліць, што як ввогуле працуе сістэма з рэферэндумамі ў Польшчы. Нават калі, напрыклад, палякі прагаласуюць за тое, каб была лібералізацыя, то пасля гэтае рашэнне трапляе ў Сейм, дзе Сейм павінен толькі пасля гэтага апрацаваць неабходны законапраект. Няма гарантыі, што ён будзе адпавядаць таму, пра што ішла гаворка ў самым рэферэндуме. Так? Ось, таму, скажем так, у польскіх умовах мне здаецца, што гэта насамрэч не вельмі добрая ідэя, плюс яшчэ адна важная рэч. Мы гэтым дзядзенькам і цёценькам, перадусім дзядзенькам, якія сядзяць у Сейме, плацім грошы за тое, каб яны прымалі важныя рашэнні. Ось, а не тое, каб яны вырашалі толькі там, не ведаю, нейкія такія простыя справы, так, а важныя рашэнні скідвалі зноў назад на грамадзян. Вось тады у мяне проста одно пытанне, навошта мы іх выбіраем. Давайте повернемся до наших любимых палітыкаў. Вось прайшлі выбары, коаліцыя перамагла, было шмат абяцанняў дазволіць аборты, гэтага не здарылася. Вось ты ўжо сказала, што там больш за паўгады не праходзяць гэтыя зборы камісіі па справе аборцый. Што ўвогуле кажуць палітыкі? Вось, зразумела, што іх выбаршчыкі і выбаршчыцы незадаволеныя гэтым. Я бачу, я падпісаны ў інстаграме на страйк кобет, яны рэгулярна там палошаць то галоўню, то кагосьці яшчэ-небудзь за тое, што дзе аборты. Пачну проста з аднаго цікавага палітыка, якога завуць Ярослаў Качынскі. Вось, у 2016 ніколі не чуў. У 2016 годзе ён сказаў, што трэба нарадзіць, хрысціць і пахаваць, так? То вось даслоўна 5 ці 6 дзён таму ён проста вось як голуб міру, скажем так, выступіў з прапановай правесці лібералізацыю і вярнуцца да кампрамісу. Вы не поверите. Цікаво. Наближаются выборы. Президентские. Я думаю, что многие отмалчиваются, либо начинают как-то так выкручиваться, как бы так не говорить теперь лишнего, когда есть уже представительство в Сейме. Мне кажется, вот когда у страйка Кобит хасло «Мой тяо, мой выбор», и это как такой лозунг, который годами идет в Польше, то, мне кажется, он очень сейчас показывает ситуацию, как конфедерация с их женщинами во главе говорит, что про женщин беременных, что твое тяо, твой проблем. И это прям ситуация, в которой
женщин оставляет самих с собой, да, с их бедами и с их решениями. И это показывает, что на самом деле пока эмбрион в теле женщины, мы про это говорим, но когда происходит перспектива вообще выбора женщины, то тогда это проблема, которую ты решай сама. И мне кажется, вот для польской политики это сейчас может быть не для левых, хотя я думаю тоже, что левые сами всеми мало что могут сделать, не вступая в коалиции и проживая в стране, в которой костёл до сих пор имеет огромную силу влияния. Была ситуація ў гэтым годзе, калі коаліцыя проиграла, я хотел сказать іншае слово, але я скажу проиграла, галасаванне наконт дэпеналізацыі дапамогі ў выкананні абортаў. То бок, гаворка ідзе, напрыклад, пра тое, калі партнёр жанчына завядзе яе, напрыклад, у клініку, і ён, як чалавек, які дапамог, ідзе пад суд. Коаліцыя проиграла галасамі ПСЛ і Романа Гертыха. Ось, это пра яго была гісторыя, што ён тыпу з'ехаў кудысьці? Роман Гертых, увогуле, скажем так, у польскім сям'і існуе традыцыя, што калі вось табе сумленне не дазваляе на чымсьці галасаваць, ты заўсёды можаш захраснуць у ліфце, напрыклад, вось. А ён просто седзячы на сале галасавання, ён вынуў сваю карту да галасавання. І нібыта яго не было, хаця ўсе бачылі, што ён ёсць. Але ён выступіў з, скажем так, некоторые комментаторы назвали это Соломоновым рашэннем, Соломоновой прапановай. Что давайте зробім так, что будем пераследаваць аборты толькі па заяўленні самой жанчыны. Ось. Што прокуратура не будзе распачынаць крымінальныя справы, па-польску гэта кажуць з ужэнду, так? То бок вось просто па факце таго, што яна лічыць, што здзейснена злачынства, а толькі па заяўленні. То вось сама жанчына, якая выканала аборт, павінна будзе сама на сябе падаць заяву, і прокуратура тады пачне нешта рабіць. Вось. Либо на врача. Так. Либо, альбо на лекара, конечно, так. І нібыта гэта вось быў бы такі, скажем так, крок, які б можна было назваць поўнай легалізацыяй абортаў, толькі што бочнымі дзвярыма, так. Якая жанчына будзе падаваць на сябе ў прокуратуру. Але гэтая прапанова недзе там расплылася, і я пра яе не чуў нічога вось пасля таго, як Роман Гертых яе абвесціў. Я думаю, ты пра яе чула таксама. Гэта было недзе там, здаецца, у траўні ці у першай палове года. Усё, трэба чакаць проста наступных выбараў. Нават прэзідэнцкія выбары гэта не зменіць, ці правільна я разумею? Ці ёсць нейкі шанец, што да прэзідэнцкага крэсла прыйдзе Рафал Часкоўскі, напрыклад, і з ім, як з чалавекам, які падтрымлівае аборцыі, то ўсё зменіцца, ці не? Можа з'явіцца святэўка в тунэлю. Вось, калі будзе прэзідэнт не правы, то бок, напрыклад, Рафал Часкоўскі, так? Бо, прынамсі, ён бы падпісаў нейкія там законы, калі б яны былі прыняты. Ось. Але тут ужо была справа магчымасцяў Дональда Туска даціснуць сваіх кааліцыянтаў. А гэта вельмі цяжка, асабліва калі гаворка пра ПСЛ. Бо там сядзяць, засядзеліся, як я люблю казаць. Вось людзі, якія сядзяць па 35 гадоў, і, скажем так, іхнія погляды не зусім адпавядаюць таму, што хоча грамадства цяпер. Магчыма, калі проста вось Туск, скажем так, атрымае трыумф сваёй партыі ў прэзідэнцкіх выбарах, тады ў яго будзе нейкая магчымасць прыйсці да іх і сказаць: вось глядзіце, вось такі ў нас мандат, вось тут ёсць апытанне грамадскай думкі польскай, вось давайте будзем дзейнічаць і нешта рабіць. Але па шчырасці, на жаль, не веру ў гэта, і гэта, на мой погляд, на жаль, вось да 27-го года, калі гэта Сейм атрымаецца, то до 27-го года гэтае пытанне закрытое. Я сомневаюсь, что сейчас может что-то измениться, но это только от того, что если, например, общество будет сидеть и ждать, а они начнут требовать и спрашивать, уточнять, чтобы именно подчеркивать, где действия. Это могут быть не результаты какие-то конкретные, но хотя бы действия. И для меня это очень важный момент, что вообще бы не замалчивать тему абортов не только в польском Сейме, но и вообще. Как только аборты будут такой темой повседневности, то тогда, мне кажется, отношение к абортам будет другое, потому что тогда это не про тему стыда, тяжести и боли, а про тему выбора,
жизненных обстоятельств и каких-то решений, которые случаются с каждым и каждый день. Я думаю, что вот тема как в общественном секторе, как и в политическом очень важно ее затрагивать и проверять, что делают те, которые больше всего говорили перед выборами, и отслеживать, что они говорят после, и не только отслеживать и ждать опять, а именно чтобы на основе каких-то показывали, что они делают, и кто, и когда. Прям затрагивать тему в таком публичном поле. Угу. Ці думаешь ты, што перамога Часковскага дапаможа ў гэтым пытанні? Мне бы хотелось верить, но я сомневаюсь. Все-таки, мне кажется, кроме большой политики польской, очень важно идти в сторону отделения костела от власти, когда костел, несмотря на то, какой президент или президентка, что в Польше практически нереально на данный момент, были бы у власти, то чтобы костел не влиял на решение политики. И тогда, мне кажется, появится много больше возможностей не только в теме абортов, а других вообще прав человека и возможностей для конкретных граждан, гражданок, мігрантів, мігранток в Польше. Пакуль ёсць гэта Сейм, ніякіх зменаў не будзе. Што тычыцца, напрыклад, Рафала Часкоўскага, то я не аднойчы чуў ад людзей, якія ведаюць яго асабіста, што ў яго погляды левыя даволі. Вось як на польскія варункі, то нават можна сказаць моцна левыя. Ён бы, хутчэй за ўсё, падпісаў бы такі закон. Але, прэзідэнт у гэтым пытанні не так шмат вырашае. Ён можа толькі падпісаць альбо не падпісаць. Уся ўлада ў Сейме. Но и тут проблема в том, что если кандидат в президенты говорит, что он бы подписал, смотря на польское общество, неизвестно, как пойдут его баллы в его будущую президентуру за или против. Мне кажется, что это может ему не помочь, к сожалению. Так, таму зараз вось гэтая тэма правоў ЛГБТ, тэмы аборту, вось такія, як у Польшчы кажуць, справы святапагляду, так, светапогляду, то яны зараз так хаваюцца. І, тым больш, што ўсё ж такі так пытанне паказвае, што людзей цікавіць інфляцыя і гаспадарка, а не іншае пытанне, перадусім. Дзякуем вялікі за размову. Гэта быў падкаст зроблены ў Польшчы. Падпісвайцеся на нас, падтрымлівайце нас на Баймі і кофе і сустрэнемся праз тыдзень. Дзякую вам, што вы паглядзелі чарговую серыю нашага падкаста і запрашаем вас выказваць свае думкі ў каментарах. Калі ласка, пішыце, якой вы бачыце выхад з гэтай насамрэч тупіковай сітуацыі, якая склалася з абортамі ў Польшчы ў апошнія гады. Дзякуем вам.